Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Сёння хацелі б паразмаўляць пра каву, а гэта таксама звязана з кліматычнымі зменамі. З кавай шмат хто знаёмы, а некаторыя нават не могуць пачаць дня без філіжанкі кавы. Чаму цяпер пра каву гавораць у кантэксце змен клімату? Справа ў тым, што гэтыя дзве культуры, і кава, і какава, яны растуць у вельмі вузкім кліматычным поясе. І нават невялікія змены вось гэтых умоў, яны вельмі істотна ўплываюць і на ураджайнасць, і на якасць самого прадукту. Напрыклад, кава, яна ў большасці вырошчваецца зараз у Бразіліі. З'яўляецца плантацыі ў В'етнаме. Какава ў асноўным вырошчваецца ў заходняй Афрыцы. Асноўнымі пастаўшчыкамі на сусветны рынок это з'яўляецца Кот-д'Івуар і Гана. І вось якраз гэтыя рэгіёны, дзе кліматычныя змены, яны вельмі інтэнсіўна пачынаюць праяўляцца. Павышаецца, напрыклад, сярэдняя тэмпература, і гэта вельмі істотна для кавы, таму што у спалучэнні з пераменлівай вільготнасцю гэта можа выклікаць нават грыбковыя захворванні, тая ж самая кафейная іржа. І ў канечным выніку гэта ўплывае на ўраджайнасць. І для какавы таксама. Для яе вельмі істотна пастаянства вільготнасці глебы, а ў тых рэгіёнах зараз назіраецца зніжэнне вільготнасці глебы. І пачынае становіцца больш працяглым засушлівы сезон. І таксама гэта все вось гэтыя пераменлівыя такія умовы кліматычныя, яны ўплываюць на пашырэнне захворвання для дрэваў какавы. А калі паглядзець на цэны, пры канцы мінулого года кава каштавала 335 амерыканскіх цэнтаў за фунт, а на пачатку было 175 цэнтаў. Нават бачыў такія ацэнкі, што гэта найвышэйшая цэна, пачынаючы з 1977 года. Чаму даражае кава і што больш уплывае, ці клімат, ці рынак? Гэта спалучэнне розных фактараў. Па-першае, гэта якраз змены ўраджайнасці ў сувязі з ваганнямі ад кліматычных шокаў. Напрыклад, засуха ў Бразіліі назіралася некалькі гадоў, або ў заходняй Афрыцы раптам пачаліся вельмі актыўна развівацца хваробы какавы. Таксама трэба сказаць пра старэнне саміх плантацый, таму што і кава, і какава дрэвы. І многія вось гэтыя дрэвы на плантацыях яны не аднаўляліся дзесяцігоддзямі ў сувязі з тым, што большасць плантацый гэта яны належаць дробным фермерам. І пачынаецца таксама рост выдаткаў на тыя ж самыя ўгнаенні, на лагістыку. Клімат уплывае на прапанову, а рынак біржы кавы, какавы яны якраз узмацняюць гэты эфект. Прыклад кавы і какавы гэта узор таго, як кліматычныя рызыкі пераўтвараюцца ў фінансава-эканамічныя. Але калі сказаць вось пра смак, то што кожны ведае, ёсць у людзей пэўныя прэферэнцыі, то вось гэтыя кліматычныя змены, якія вы называеце, ці яны могуць паўплываць на тое, што зменіцца смак кавы ці таго самага шакаладу? Канешне, таму што ўплыў ваганняў тэмпературы, ўплыў ваганняў вільгаці, павелічэнне вось гэтага засушлівага сезону на плантацыях гэтых дрэў, ён выклікае у раслін стрэс. І гэты стрэс у каве, ён праяўляецца тым, што там узмацняецца горыч, ствараецца смак менш такі кіслотны, менш складаная араматычная структура. А даказана, што от какаву ў сувязі з гэтым стрэсам пачынаюцца менш адчувальныя фруктовыя або кветкавыя ноты, які больш плоскі смакавы профіль. Клімат уплывае не толькі на колькасць, на ўраджайнасць, але і на якасць. Арабіку і рабусту разглядалі проста як два розныя гатункі, а сувязі са зменамі клімату пачынаецца ўжо перадзелы рынку паміж гэтымі двумя гатункамі. Арабіка гэта больш такі делікатны гатунак, больш араматычны, такой з кіслінкай і складаным смакам. Арабіка аказалася яна больш уразлівай да гэтых тэмпературна-вільготных зменаў. Такая спецыфіка гэтай расліны. І, напрыклад, арабіка яна патрабуе такіх прахалодных, але больш-менш устойлівым тэмпературным рэжымам горных раёнаў і стабільнага балансу тэмпературы і вільгаці. І калі гэты баланс парушаецца, а ён зараз парушаецца, гэта ўплывае, што арабіка перастае быць смачнай. А вось рабуста, напрыклад, яна больш устойлівая да гэтых ваганняў, але яна мае менш вось гэты араматычны смакавы профіль. І, звычайна, калі мы гаворым пра тую ж самую молатую каву, у большасці выпадкаў людзі любяць якраз арабіку, а вот тых, хто п'юць распушчальную каву, яна ў большасці выпадках зроблена з рабусты. І зараз у сувязі з тым, што ўраджайнасць арабікі змяншаецца, вытворцы вымушаны камбінаваць іх двух, то есть дадаваць больш рабусты. Нават апошні агляд адной нямецкай фірмы кававай, я паглядзеў, што традыцыйныя іх маркі кавы, яны ўсё больш і больш пачынаюць утрымоўваць рабусты. То бок для
для аматараў кавы могуць пачацца складаныя часы, так? Так, і хоць рабуста лічылася такой практычнай альтэрнатывай, яна менш капрызная, але яна ўсюды можа расці. Напрыклад, у тым жа В'етнаме, які ўсё больш і больш пашырае свае кавыя плантацыі, там больш сустракаецца рабуста. Так што бліжэйшы час спажыўцам будзе, мабыць, несмачна. Ну і вось, дарэчы, пра спажыўцоў. Як гэтая сітуацыя можа адбіцца на спажыўцах? Рынак навогуле рэагуе вельмі імгненна. Калі арабікі становяцца менш, цэны растуць на яе. Калі рабуста таксама трапляе пад кліматычны ціск, розніца паміж імі скарачаецца. І вось апошнія гады мы бачым беспрэцэдэнтную сітуацыю, калі рабуста даражэе настолькі, што гістарычны разрыў паміж ёй і арабікай, ён проста сціскаецца. А скажыце, Владзімір, ці вось гэтыя кліматычныя змены неяк таксама ўплываюць на логіку рынку? Так, рынок змяняецца, вытворцы пачынаюць эксперыментаваць з гэтай якаснай рабустай, імкнуцца падняць ее статус з другаснага кампанента кававых міксаў да самастойнага прадукту. І нават ужо дайшло да таго, што абсмажвальнікі кавы ўжо пачынаюць змяняць сваю рэцэптуру. Таксама такі прыклад, што кампаніі пачынаюць шукаць новыя раёны вырошчвання. Але я ўжо гаварыў, што тая ж самая арабіка, яна расце ў горных раёнах. І быццам бы можна сказаць, што можна ж падымацца вышэй, то есть клімат змяняецца, там цяплее ў тым жа рэгіёне, там Бразіліі, можна падымацца вышэй з плантацыямі. Але, па-першае, дрэвы кавы растуць не так хутка, і па-другое, горы таксама не безмежныя, то есть дзесьці наступае ўжо такая кліматычная зона, якая навогуле не спрыяе росту кавы. Так што кубак кавы змяняецца. У смаку кавы стане менш глыбіней, смак стане больш простым і, конечно, больш горкім. А ці вось падобны лёс таксама чакае другі папулярны напой — гарбату? Гарбата не такая уразлівая ад кліматычных зменаў. Па-першае, яна вырошчваецца ў больш геаграфічным дыяпазоне, напрыклад, Кітай, Індыя, Шры-Ланка. Яна больш устойлівая да тэмпературных ваганняў, а яе рынак менш спекулятыўны. Але ты не менш, гэта не азначае, што гарбата застаецца па-за рызыкамі кліматычнымі, таму што тыя ж самыя засухі і экстрэмальныя надвор'і, яны вельмі моцна ўплываюць на ўраджайнасць у традыцыйных раёнах яе вырашчвання. Владзімір, вось мы не размаўлялі пра шакалад, які робіцца з какавы, то ці, на вашу думку, ён з ім будзе тое самае, што з кавай? Што гэта таксама зменіцца і смак, і будзе даражэць, і будзе больш рэдкім? Безумоўна, шакалад ужо даражэе, ужо назіраецца на сусветным рынку кошт, і калі вы нават зойдзеце ў звычайную краму, вы ўбачыце, што цукеркі шакаладныя, яны значна падаражэлі. На што гэта ўплывае? Гэта не азначае, што мы поўнасцю пазбавімся шакалада, і прыхільнікі шакалада яго будуць менш есць. Не. Рост ужо назіраецца фінальнага прадукта, плюс вытворцы тых жа самых шакаладных цукерак, яны вымушаны для таго, каб трымаць свой рынок, яны вымушаны ўжо рабіць гэты шакаладныя цукеркі не з чыстага шакаладу, а дадаваць іншыя кампаненты. Напрыклад, недавно я расказваў пра Нюрнбергскую выставу «Біофах», і там ужо ёсць стартап, калі якасці замены шакаладу выкарыстоўвалі плады аражковага дрэва. І, напрыклад, ужо заўважана, што шмат якія вытворцы шакалад больш дадаюць таго ж пальмавага алею або іншых замяняльнікаў, напрыклад, бялкоў соі. Гэта робіць прадукт больш танным, але гэта ўжо прадукт не той, які быў раней. А, дарэчы, яшчэ вось я заўважу, што за апошнія гады папулярным стаў іншы напой, японскі маця. Гэта такі маркетынгавы ход, ці гэта рэакцыя вось якраз на рост цэн на каву? Сапраўды, матча як напой, які ўяўляе сабой парашкападобную зялёную гарбату, паходжаннем з Японіі, усё больш і больш уваходзіць на рынак напояў. І яе папулярнасць, на маю думку, гэта і улік таго, што кошт на каву і какаву узрастае, таму што матча больш танная. Другое, гэта імкненне за здаровым ладам жыцця, таму што матча ўтрымоўвае менш такіх алкалоідаў, якія ўплываюць на нервовую сістэму чалавека, то есть яна больш лагодны ўплыў. Ну і, канешне, тое, што маркетынг робіць матчу такой прывабнай у сацыяльнай прасторы праз розных лідараў думкі, якія расказваюць, што вось што яны ўжываюць, то есть яна набірае ўсё больш і больш ход і з такім займае сваё істотнае месца на рынку напояў. Але гэта можна сказаць, што гэта замена, то бок не могуць утрымаць узровень вырабу таго папулярнага напою кавы тых прадуктаў, якія
былі раней традыцыйныя, з'яўляюцца новыя. Я хацеў запытацца ў кантэксце нашых папярэдніх тэмаў мітыгацыі, адаптацыі, то якім чынам вось тут чалавецтва магло б адаптавацца да кліматычных зменаў і захаваць каву? Я мог бы так сказаць, што, па-першае, існуюць уже тэхналогіі мітыгацыі і адаптацыі, і мы нават сваім праекты гаворым, што для сельгасвыробнікаў, што б яны не вырошчвалі, для них вельмі важна стратэгічна падысці, загадзя падумаць, якія метады і тэхналогіі можна ўкараняць. Напрыклад, у кантэксце кавы і какавы прапануецца такі метад, як вырошчванне гэтых дрэваў у цені дрэў. То есть, калі існуюць больш высокія дрэвы, яны ствараюць цень і забяспечваюць меншы дыяпазон тэмпературных ваганняў і захоўваюць вільготнасць больш-менш пастаянную. І калі у тых краінах, дзе традыцыйна вырошчваецца і кава, і какава, будуць менш вырубаць лясы, яны будуць спрыяць таму, што захаваецца стабільнасць ураджая гэтых культур. Ну і калі мы гаворым пра адаптацыю, то, канешне, гэта ідэя пра вывядзенне новых гатункаў гэтых дрэваў, устойлівых да гэтых тэмпературных ваганняў. Але гэты працэс дастаткова доўгі, ён можа нават цягнуцца некалькі дзесяцігоддзяў. Так што мы, хутчэй за ўсё, адчуем нават, нягледзячы на праводзімыя меры па адаптацыі і мітыгацыі, чуем змену гэтага рынку кавы і какавы. А якія яшчэ прадукты вы бы назвалі адчувальнымі да кліматычных зменаў? Я не ведаю. Добрае пытанне, таму што сапраўды кава і какава гэта смачныя прадукты, а ёсць прадукты такія больш неабходныя нават для забеспячэння харчовай бяспекі. Напрыклад, тыя ж самыя аліўкі. Аліўкавае дрэва вельмі адчувальнае да спалучэння засухі і спякоты. І цяперашнія вучоныя аграрыі, яны ўжо прагназуюць, што ў бліжэйшы час у традыцыйных раёнах, это тая ж самая, краіны міжземнамор'я, ураджайнасць алівак будзе змяншацца, і гэтай культуры трэба шукаць іншыя раёны вырошчвання. Другая культура – гэта вінаград. Шмат хто ведае, што смак вінаграда, ён фарміруецца за кошт спалучэння глебаў, тэмпературы, вільгаці, ну і, канешне, сонца. І чым больш працяглы перыяд паспявання вінаграда, тым больш такі якасны смак фарміруецца ў вінаградзе і ў канечных прадуктах, нават у тым жа самым віне. І ўжо вучоныя маркетолагі прадказваюць, што ў бліжэйшыя нават дзесяцігоддзі розніца паміж гатункамі вінаграду яна будзе змяншацца, і зменшыцца асаблівасць смака таго ж самага віна з нейкіх лакальных раёнаў, напрыклад, Іспаніі, Францыі, Італіі той же самай. А што можна сказаць пра рыс? Яго ж мільёны ядуць. А вось якраз праблема з рысам – гэта пытанне харчовай бяспекі для шмат якіх раёнаў Азіі, таму што у той же Кітаі, у Індыі рыс з'яўляецца адным з асноўных прадуктаў харчавання. І што ж тут уплывае? Па-першае, павелічаныя перыяды засухі ў тых раёнах, дзе вырошчваецца рыс, раптоўныя навадненні. І вось гэты два фактары, яны знішчаюць ураджай рысу, і ў бліжэйшы час можа прывесці да дастаткова катастрафічных наступстваў для насельніцтва Паўднёва-ўсходняй Азіі, перш за ўсё. Уладзімир, вы казалі, як адзін з інструментаў рэакцыі гэта селекцыя. А якія яшчэ іншыя падыходы прапануюць эксперты для вырашэння праблем? Калі мы гаворым толькі пра аграрны бізнес, дзе ўжо выпрацаваны вось гэтыя методыкі адаптацыі і мітыгацыі у адчыненні да асобных сельгаскультур, гэта і трапічныя краіны, і нават тая ж самая Беларусь, дзе гаворка ідзе пра бульбу, таму што вось гэтае пераменлівае надвор'е, пераменлівы клімат, ён будзе спрыяць таму, што зімы марозныя і снежныя, такія як былі ў гэтым годзе, яны не пастаянна будуць, а гэта азначае, што для бульбы будзе павялічвацца колькасць розных шкоднікаў. Калі мы гаворым навогуле пра прадукты харчавання, то аграбізнес гэта толькі пачатак вось гэтага ланцужка, таму што вельмі важна вось гэтыя элементы, это перапрацоўшчыкі. І, напрыклад, для які-небудзь беларускі крухмальны завод, які ў выпадку не ўраджае, не атрымае пэўны аб'ём бульбы, ён апынецца на мяжы банкруцтва. Гэта азначае, што як і крухмальны завод, так і іншыя пераробнікі сельгаспрадуктаў, яны вымушаныя діверсіфіцыраваць пастаўкі. Адразу стратэгічна мысліць, адкуль яны будуць атрымоўваць сыравіну ў выпадку ее адсутнасці у пастаўшчыка А. Мець загадзя варыянты атрымання гэтых прадуктаў ад іншых пастаўшчыкоў з іншых раёнаў для таго, каб забяспечыць і сваю работу, і забеспячэнне нас як спажыўцоў. То бок можна сказаць, што бізнес павінен таксама змяніць свой падыход і не глядзець на клімат як нешта, што вось нехта прыдумаў, а ўспрымаць гэта як сур'ёзную рызыку, якую трэба браць пад увагу. Кліматычныя рызыкі нельга адмяніць, аднесці або перачакаць да пэўнага часу, таму што яны ўжо існуюць, і бізнес
можа просто-напросто застацца без прыбытку. Мы прапануем бізнесу адаптавацца да рэалій. Інвестыцыя ва ўстойлівасць – гэта тое, што забяспечваюць прыбытак бізнесу. Такім чынам, кубачак кавы – гэта не проста прыемнасць і наша штодзённая руціна. Гэта ўжо люстэрка праблем і клімату, і эканомікі, і нават сацыяльнай устойлівасці.